Гомельскому областному радио 80 год. В эфире радиопрограмма Гомельскому областному радио 80. Вас вітаю я, автор и ведучий яе Михаил Болсун. Болем працятае сэрца крычыць, нема крычыць у адселенай вёсцы, хаты, шкілеты, яблонь, карчы, лодка ля плоту ва ўключанах вёслы. Воляю лёсу і плыць у нябыт, рэйсам апошнім па часе працяглым. Птушак шпакоўня тут вокам сляпым, з выраві ўжо аніяк не прыцягне. Вокны забіты, шалёўкі крыжы, вуліцы травы высокія плодзяць. Ціша самотна звініць, ні душы, здання страшылкі начамі прыходзяць. Зноўку вясной, як бывае заўжды, людзі прыедуць на могілкі разам, каб адшукаць і свае тут сляды, глянуць на хату пад вербай ці вязам. Гэтыя паэтычныя радкі я напісаў пад ураджаннем чарнобыльскай бяды, калі рыхтаваў радыёпраграмы пад рубрыкамі «Зона асаблівай увагі», а пазней «Званы Чарнобыля». Мне даводзілася наведваць і адселеныя вёскі, асвятляць праблемы так званых самасёлаў, факты марадзёрства. А гэтых самых вёсак на Гомельшчыне нямала. На першым часе людзі нават не верылі, што ім давядзецца пакідаць гадамі абжыты родны кут. Але трэба было. Тут, як кажуць, нічога не паробіш. З усіх праблем, якія падкінуў Чарнобыль, гэта была найбольш бойстрай. І таму мы, радыёжурналісты, трымалі яе пад няслабным кантролем. У Нароўлю і Брагін былі адкамандзіраваны журналісты абласнога радыё Александр Потапенко і Мікалай Дзегцяров. Першы з іх на працягу месяца працаваў там, рыхтаваў перадачы раённага радыё і адначасова забяспечыў аператыўнымі матэрыяламі абласное. Амаль 10 дзён знаходзіўся ў Брагіне і Мікалай Дзегцяров, дзе таксама займаўся радыйнымі справамі. Само ж адселенне людзей патрабавала і аператыўнасці, і высокай арганізаванасці, бо маштабы работы былі вялікія. Вось адна лічба. Толькі ў першы год пасля аварыі з Брагінскага, Наравлянскага і Хойніцкага раёнаў былі пераселены жыхары 108 населеных пунктаў. У шэрагу мест спынілі сваю дзейнасць калгасы і саўгасы. Так што для радыёжурналістаў было шырокае поле дзейнасці. Той, хто наведаў у тыя дні Гомельшчыну, бачыў напружаны рытм яе жыцця. Ёй на дапамогу прыйшла ўся рэспубліка. У аўральным рытме будаваліся пасёлкі для перасяленцаў. Зімаваць яны павінны ў новых дамах. Такая была пастаўлена задача ў 1986 годзе. І будаўнікі справіліся з заданнем. За кароткі тэрмін у вобласці вырасла неабходная колькасць пасёлкаў прысядзібнага тыпу. Такога размаху будаўніцтва ў вёсцы жыхары Гомельшчыны не бачылі. Я ў той час, апрача інфармацыйных выпускаў, асвятляў і прамысловыя і будаўнічыя тэмы. Часта бываў у Гомельскім, Будакашылёўскім, Жлобінскім, Рагачоўскім раёнах, дзе ўзводзілася жыллё для перасяленцаў. Маштабы ўраджвалі. Хоць у паспешлівасці часам дапускаліся пралікі і недаробкі. Аднак галоўным было тое, што людзі не заставаліся сам-насам з бядой. Памятаю, у лістападзе 1986 года я рабіў рэпартаж у вёсцы Маркавічы Гомельскага раёна, калі перасяленцы спраўлялі наваселле. Мясцовыя жыхары, як родных, прынялі ўсіх тых, хто пераехаў сюды з Брагіншчыны. І ў адказ чуліся словы сардэчнай удзячнасці. На мітынгу адна з навасёлаў сказала: «Радуюся і хвалююся. Хочацца ўсіх, хто ў цяжкую мінуту аказаўся побач з намі, абняць і расцалаваць». Праз 2 гады журналісцкія справы зноў прывялі мяне ў гэту вёску.
Пацікаюся, як прыжыліся перасяленцы. Адна з іх, Алла Івановна Павлюченка, сказала тады літаральна наступнае: кватэра добрая, праўда, многа было недаробкаў, але самі выправілі ўсё. Ёсць сталовая, клуб, прамтаварны магазин, гаспадарчых тавараў, 2 харчовыя, дзіцячы садок, школа, КБА. Тут у нас пры доме 10 сотак зямлі і ў полі далі. Свая гаспадарка ёсць, карова, свінні, куры. Мне тут спадабаецца. Кватэра лепшая, чым была раней, і ўмовы лепшыя. Усё нармальна. І ў гэтым пасёлку, і ў іншых, дзе мне даводзілася бываць, на першым плане ў тых, хто пражываўся на новым месцы, была туга па малой радзіме. Зразумець іх было не цяжка. Адну з перадач пра перасяленцаў я так і назваў: «Ці пусцяць дрэўцы карані?». Сам жа час адказаў на гэта пытанне: пусцілі. Але аб гэтым больш падрабязна ў наступны раз. Сёння ж я, Михаил Болсон, развітваюся з вами. Усяго найлепшага. До новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радио 80 год.